Першы канцэрт у восеньскім сезоне распачаўся з твораў знакамітага Эдварда Грыга. Адкрыццё сезона халоднай нарвежскай музыкі, як кажуць самі музыканты, нездарма. Музычная грамадкасць усяго свету адзначае 175 гадоў з дня нараджэння вялікага творцы. Сёлета на сцэне акадэмічнага тэатра упершыню гучыць яго цыкл «Сімфанічныя танцы». Увогуле, 27-й музычны сезон будзе яркім і насычаным, абяцаюць арганізатары. Музыкальный этот сезон, 27-й, будет довольно-таки насыщен, разноплановым. Здесь будут и джазовые концерты, посвященные, и концерты, посвященные оперному искусству, и концерты, посвященные популярной музыке в исполнении симфонического оркестра. Кожная программа нового сезона – премьера. И она неповторная, не подобная на иншие. Публика у нас практически на наши концерты ходит постоянная уже. Нас любят, и мы благодарны. И каждая наша программа – это премьера, потому что мы не повторяем практически ничего, за редчайшим исключением. И каждая программа новая, каждая программа премьера. И в этом году будет очень много талантливых исполнителей высочайшего класса. Сёлета салістам канцэрта стаў лаўрэат міжнародных конкурсаў 15-гадовы музыкант Кірыл Атрошчанка. Саліруе хлопец ужо не ў першы раз. Юнаку перадаўся талент і любоў да музыкі ад мамы, настаўніцы музычнай школы. І вось, ужо 6 гадоў Кірыл займаецца любімай справай – музыкай. Выйсці на такі ўзровень юнаму музыканту дапамагае адданасць сваёй справе і, канешне, працавітасць. Это любовь к делу, которым я занимаюсь. Наверное, это какая-то особая трудоспособность, которая в этом деле нужна очень сильно. Я занимаюсь очень по много часов и достигаю каких-то поставленных результатов. Не всегда у меня что-то получается, но я все равно иду к своей мечте, к мечте стать музыкантом. 1 кастрычніка на Сусветны дзень музыкі пройдзе канцэрт, прысвечаны творчасці Сергія Рахманінава. Астатнія таямніцы арганізатары не раскрываюць, але абяцаюць незабыўныя ўражанні прыхільнікам жывой музыкі. Таццяна Ігнатавец, Вікторыя Паўлючэнка, Тыграна Капян, Тэлерадыёкампанія Брэст.